Дорогие, ведаеце, у духовным жыцці можна заўважыць два таких этапа. Напэўна, жыццё духоўнае значна багацейшае і складанейшае, чым немагчыма яго так спросціць, але можна заўважыць два пэўных этапа, якія могуць здарацца ў духоўным жыцці кожнага чалавека. Першы этап, цяжка яго неяк там назваць, але гэта першы этап характарызуецца тым, што мы ў духоўным жыцці вельмі часта кажам, што я штосьці асягнуў, я чамусьці навучыўся. Я навучыўся маліцца, мяне навучылі, мне хтосьці падказаў, я штосьці прачытаў, я штосьці адкрыў для сябе. Гэта такі этап, калі мы стаім у цэнтры, калі вось я штосьці спасцігаю, асягаю у духоўным жыцці. Рознымі практыкаваннямі ці рознымі сваімі дзеяннямі. Я штосьці асягаю. Гэты этап, ён здараецца ў жыцці кожнага з нас. Це абсалютна нармальна. Глядзіце, што вельмі часта знаёмства з Богам у многіх людзей, яно пачынаецца з пошуку. Чалавек шукае Бога. Чалавек шукае, нават часамі не здаючы сабе з гэтага справы. Ён шукае іншага чалавека, які яму штосьці пачынае распавядаць. Мяне гэта цікавіць, я іду за гэтым, шукаю штосьці яшчэ. Вось гэта першы этап, дзе вось гэтыя крокі раблю я. Я штосьці асягаю. Альбо з дапамогай іншых людзей штосьці здабываю для сябе. Менавіта вось у духоўным жыцці. Другі этап духоўнага жыцця трошкі іншы. Это этап, калі прыходзіць разуменне, што ўсё, што ты маеш, это ўсё вялікі дар. Што тое, што ў тваім жыцці здараецца, тое, што ты асягаеш, это толькі дзякуючы Богу. Калі гэта наступае, кожнага па-рознаму. І немагчыма сказаць вось так адназначна, што маё жыццё было вось да гэтага моманту. Вось это быў першы этап, а цяпер другі раз пачынаецца. І я пачынаю быць Богу удзячны. Гэта мяжа, яна такая вельмі складаная. Але вось менавіта другі этап духоўнага жыцця характарызуе удзячнасць. Што ты пачынаеш дзякаваць. Дзякаваць Богу, дзякаваць іншым людзям, праз якіх бачыш, што Бог з табой размаўляе, праз якіх Бог дзейнічае у тваім жыцці. Ты пачынаеш гэта бачыць. Ты пачынаеш штосьці разумець, а калі не разумееш, то пачынаеш спадзявацца. Гэта надзея на трошкі іншая. Нават калі ты не ведаеш, куды ісці, ці правільна ты ідзеш, ты удзячны за гэты шлях, за гэтую дарогу. Ты ўмееш дзякаваць, вучышся гэтаму. І, ведаеце, пераход ад першага этапу да другога ў пэўным сэнсе можна і назваць навяртаннем. Канешне, зноў-такі, навяртанне значна больш складанае, калі можна так сказаць, але гэты пераход з першага этапу, пра які вам расказаў, да другога, ён таксама характарызуе момант навяртання. І сёння, дарагія браты і сёстры, мы з вами чуем, што у Евангеліі Ян Хрысціцель заклікае да навяртання. І магчыма, для мяне гэта сёння так прагучала, магчыма, для кагосьці з вас таксама. Вось гэты заклік да навяртання, гэта будзе для мяне пытанне. Ці я дзякую Богу, ці я бачу, за што дзякаваць Богу. Ці ўсё ж такі ў маім жыцці галоўны я. Ведаеце, вось гэты першы этап, калі ты галоўны, ты асягаеш штосьці, ён таксама характарызуецца не удзячнасцю, а прэтэнзіямі. Калі
ты кажаш, бачыш, што табе штосьці не дадалі, што людзі, якія павінны быць адказнымі за тваё духоўнае выхаванне, былі неправільныя. Ксяндзы не тыя, касцёл не той, штосьці не так, все перашкаджае. І аб'ектыўна гэта можа быць праўдай, аб'ектыўна. Але калі ты перажываеш вось гэты момант навяртання, то ты пачынаеш на гэта глядзець інакш. Ты пачынаеш заўважаць, ты пачынаеш дзякаваць не толькі за штосьці добрае, што ў тваім жыцці Бог табе даў сам альбо праз іншых людзей. Гэта этап такі, калі ты нават пачынаеш дзякаваць за боль і хваробы. Хоць па-нармальнаму за гэта не дзякуюцца. Гэта выпрабаванне, гэта штосьці цяжкае. Але нават у такіх момантах ты раптам адкрываеш блізкасць Бога. Паглядзіце, нездарма у сённяшняй Евангеліі мы бачым Яна Хрысціцеля, які заклікае да навяртання, які хрысціць людзей, як он кажа, хростам пакаяння. Але дзе гэта адбываецца? Вось першыя гэтыя словы, дзе жыў Ян Хрысціцель? На пустыні. І вось так бывае ў духоўным жыцці, што часамі тваё жыццё павінна, не павінна, але так бывае, што тваё жыццё становіцца пустыняй. Што тваё жыццё ператвараецца ў пусташ, дзе няма нічога, здавалася б. І на гэтай пустыні, у гэтай пустаце ты адкрываеш Бога, ты пачынаеш чуць ягоны голас. Гэта таксама парадокс. Гэта вельмі цікава. Увогуле у Святым Пісанні, калі пашукаць падобныя моманты, то вы іх знойдзеце. Вельмі часта прарокі пачыналі размаўляць з Богам, чуць Бога вельмі часта на пустыні. Многія святыя старога запавету сустракалі Бога на пустыні. Там, дзе няма нічога жывога. Там, дзе жыццё сканчваецца. І вось, магчыма, такое навяртанне, сур'ёзнае навяртанне, яно можа адбывацца тады, калі маё жыццё ператвараецца ў пустыню. Калі маё жыццё не мае ніякіх добрых плёнаў, а адзіны плён — гэта, ведаеце, як там у фільмах, у вэстэрнах пустыня, і такая штука каціцца, это перакаці поле, нікаму не патрэбнае. І, магчыма, маё жыццё духоўнае, і ўвогуле маё жыццё оно такое. Але ў гэтых момантах Бог сябе аб'яўляе. І вось навяртанне — гэта ўменне сустрэць Бога ў такі момант, і, сустрэўшы яго, быць яму ўдзячным. Ведаеце, я не магу сказаць, што я вось гэтую мяжу перайшоў. Не. У маім жыцці яшчэ вельмі шмат наракання. У маім жыцці яшчэ вельмі шмат момантаў, дзе я хацеў бы сам чагосьці дабіцца, маючы шляхетныя цэлі, мэты, добрыя. Але ўсё роўна, вось як бы ты ставіш сябе перш чым Бога. Хочаш сам дабіцца. Ведаеце, часамі нават можна гэта ўбачыць у такой людской удзячнасці. Мне, як святару, вельмі часта здараецца з гэтым сустракацца, калі людзі за нешта там дзякуюць. Конечно, это прыемна. Але, ведаеце, неяк так мне яшчэ Бог даў гэта такое вось, трошкі розуму. І я ў пэўны момант разумею, што недалёка гэта мая заслуга. Далёка гэта не я вось штосьці зрабіў для людзей. Ведаеце, нават такі вось жывы опыт з учарашняга дня. Учора мы былі на такой пілігрымке, першую суботу месяца ў Буцлаве, усе паехалі
мы з вами з парафіі паехалі, былі ўсе людзі з парафіі, дзе працуюць айцы мар'яне. Ну, усе людзі, якіх я ведаю ў большасці, які мяне ведаюць. І, канешне же, там было шмат сустрэчаў, шмат размоваў розных. І зноў паўтараецца гэты момант, калі людзі да мяне падыходзяць і задаюць гэта, так ці інакш задаюць гэта пытанне. А вы па нам сумуеце? А вось наша парафія ж была лепшая, чым там іншая. Так шкада, што вы ад нас адышлі, што вас перавялі. І ведаеце, па-людскі, канешне, это вельмі прыемна. Памятаюць людзі, там штосьці. Але я так баюсь гэтых пытанняў, каб вы толькі ведалі. Я разумею, што это, толькі добра мяне зразумець, это такая пустата, што, ведаеце, няма лепшых і горшых парафій. Няма. Што калі ты пачынаеш выбіраць сабе месца, калі ты пачынаеш так па-людскі шукаць тых людзей, з якімі табе будзе добра, то навяртання ў тваім жыцці не будзе. Гэта, ведаеце, вельмі важна ў такія моманты дзякаваць за тых людзей, да якіх цябе Бог паслаў зараз. І таму учора, перажываючы ўсе гэтыя сустрэчы, я сабе стараўся недзе там у думках, у сэрцы сказаць: дзякуй, Пане Божа, за Жодзіна, за маіх парафіянаў, якіх я маю. І не ацэньваючы нікога. Гэта Божы дар. Я вас сабе не заслужыў, як і вы мяне не заслужылі. Але вы атрымалі мяне як пробышча, а я як пробышч атрымаў вас. І гэта Божы дар. І за гэта можна быць удзячным Богу. І вось гэтая удзячнасць. Ведаеце, вельмі часта так здараецца, што вось гэты этап, другі этап, про які вам казаў, гэтае навяртанне, яно пачынае прыходзіць, чалавек да яго пачынае прыходзіць пад канец жыцця. Тады, калі Бог, можа, ласка Божая так дзейнічае, дае чалавеку перажыць момант, калі ад цябе забіраецца ўсё. Асабліва, калі гэта перажываецца у хваробе, у старасці, хваробе, калі ты нават звычайных нейкіх так чыннасцяў ты не можаш зрабіць. Ты патрабуеш іншага чалавека, каб чалавек табе дапамог. Ты ўжо не маеш нічога. І гэта парадаксальна з боку па-людскі выглядае трагічна, страшна. Табе шкада гэтага такога чалавека, якога ты так бачыш. Але ў нейкім сэнсе гэта таксама можа быць момантам, калі Бог дае чалавеку зразумець гэтую праўду. Усё, што ты маеш, дар. І самае галоўнае – гэта Бог. Ты не можаш прадоўжыць сваё жыццё ні на хвіліну. Ты з сабой нічога не забярэш. Яшчэ одно такое сведчанне узгадалася. Чалавека, я ведаю, чаму я про это кажу, таму што мы зараз так перажываем хваробу отца Юзафа. Отцу Юзафу таксама складана, і ён вымагае вельмі шмат апекі. І мы вучымся гэтаму, і ён таксама вучыцца. Гэта такі момант трудны, складаны, але у нейкім сэнсе ён Божы. Напэўна, Божы. І ведаеце, ёсць таксама одно такое сведчанне законніка, дамініканца. Я пра яго проста пачуў, я не быў сведкам гэтага. Чалавек, законнік слынны, Йоахім Бадэні, дамініканец. Ён у нас невядомы, але ў Польшы вядомы чалавек, які сканчваў сваё жыццё ўжо ў апініі святасці. Ужо так ведалі, што гэта хтосьці незвычайны. І браты, якія з ім былі у апошні час перад смерцю, яны распавядалі, што ён ляжаў, ён не мог уже нічога рабіць, быў паламаны, не мог хадзіць, і па-людскі дажываў апошнія хвіліны. І браты распавядалі, што вельмі цікава, калі да яго ўваходзілася у келью, у пакой, дзе ён знаходзіўся,
то там не было адчування вось гэтага болю і прэтэнзій, што вось, я не магу штосьці рабіць. Што вось гэты айцец, ён увесь час дзякаваў. І нават так смяяліся, ён аднойчы, калі да яго прыйшлі браты, ён аднаму з братоў сказаў: «Я прашу цябе, падзякуй нашаму настаяцелю за гэтае ложка, бо яно вельмі мягкае». Чалавеку засталося, адзін ложак застаўся, на якім ён ляжаў. І ён знайшоў сабе гэтую радасць, гэтыя сілы, нават у гэтым убачыць Божий дар, умець за гэта падзякаваць. Дарагі браты і сёстры, распавядаю вам пра гэта, таму што так разумею сёння навяртанне, так гэты заклік Яна Хрысціцеля аб навяртанні да мяне сёння прамаўляе. Уменне дзякаваць. І, напэўна, таксама немагчыма змусіць чалавека дзякаваць. Да гэтага трэба дайсці. І неаднойчы мы з вамі да гэтага даходзім праз пустыню, праз досвед болю, хваробы, праз досвед пустаты, адкрываючы, што сваімі сіламі ты не ўсё можаш, што тое, што ты жывеш, і тое, што ты атрымліваеш, гэта агромны Божий дар. І ў гэты момант ёсць шанс таму, што абудзецца удзячнасць. Таму заклікаю і вас, дарагі браты і сёстры, і сябе, каб вось гэтую удзячнасць шукаць у сваім сэрцы, каб старацца, наколькі мы будзем да гэтага здольныя, заўважаць тыя моманты нашага жыцця, калі Бог нам штосьці дае, калі нават вось гэты Божий дар у першы момант для нас цяжкі, трудны, калі нам не хочацца гэтага. Але вельмі вялікі шанс, што менавіта ў такія моманты мы атрымліваем штосьці вельмі важнае. І няхай у такія моманты ў нашым сэрцы абуджаецца удзячнасць, уменне дзякаваць Богу, дзякаваць за тое, што мы маем, і за то, што ад Яго атрымліваем. І дзякуем таксама, умець дзякаваць таксама і за іншых людзей. Каб менш у нашым жыцці было прэтэнзій да сябе, да іншых. Я ўжо ведаю, чаму я вам пра гэта расказваю. Ведаць, толькі зараз зразумеў, што вось апошнія часы майго такога унутранага дыалогу з сабой, вельмі шмат у гэтым унутраным дыалогу, ведаеце, такіх момантаў, ты пражыў паўжыцця. Што ты маеш? І по-людскі не сильно чым ёсць пахвастацца. І вось, конечно, узнікае, это не ведаю, псіхалогія называе крызіс сярэдняга ўзросту, ці як там, але прыходзіць такой момант, што ты пасля сябе пакінеш на гэтай зямлі? Касцёл даже не пабудаваў, нічога не атрымалася. І это такія моманты, калі ты хочаш з прэтэнзіямі падысці, ты там не атрымалася штосьці, тут, і так далей, і так далей. Але ва ўсіх гэтых досведах быў Бог. Ва ўсім маім жыцці. Я упэўнены, што маё жыццё не марнае. Але маё жыццё не марнае не таму, што я асягнуў штосьці, але таму, што я Богу патрэбны. Бог надае сэнс майму жыццю.